Привитание, мои детки, милые мои вы кветки. Я медведь Михал. А расскажу я вам историю з майго дзяцінства. У нашей цудоўнай краіне давно была маленькая дзяўчынка, якая вельмі любіла гуляць у лесе. Аднойчы яна заблудзіла и апынулася ля маленькага утульнага дамочка. Дзверы былі адчыненыя, і яна ўвайшла. А ў тым дамку жылі мы. Тры мядзведзі. Медведь бацька быў вялікі калматы, медведиха маці была крыху меньшая, а третьим был я. Был маленький медведенок, звали меня Михалка, ну, ти Михалок. Вот это был я. Нас дома не было. Мы пошли у лес погулять. И покинули на столе 3 талерки с овсяной кашей. Ну, каб яна остыла. От каши вельмі смачно пахло. И дзяўчынка подумала, что нядрэнна было паспытаць яе, бо каша была вельмі прывабна и вельмі смачно пахла. Вось яна пакаштавала кашу з самай вялікай талеркі, якая належала майму бацьку. Каша падалася ёй занадта гарачай. Тады яна паспытала кашу ў талерцы сярэдняга памеру, якая належала медведзісе маці, але гэтая каша таксама падалася ёй гарачай. Затым яна паспытала кашу зусім маленькай маёй талерачцы. Гэтая кашка была якраз добрая. Тады яна агледзела пакой, і там стаялі 3 крэслы. Дзяўчынка паспрабавала сесці на вялікае крэсла, якое належала мядзведзю бацьку. Яно было высокае для яе. Тады яна паспрабавала сесці на сярэдняе крэсла, якое належала мядзведзісе маці, але яно таксама падалося ёй цвёрдым. Потым яна села на маленькае крэсліца, якое належала мне, і знайшла яго якраз прыдатным і даела ўсё ж такі маю кашу. І крыху пагойдалась, і нават крэсла трэснула і разламалася. Тады яна зайшла ў другі пакой, дзе ўбачыла 3 ложкі. Адзін вялікі, медведзя бацькі, другі сярэдні, медведзіхі маці, а трэці мой. Дзяўчынка лягла ў вялікі, ёй падалося занадта высока ў галаве. Лягла ў сярэдні, было занадта высока ў нагах. Лягла ў маленькі ложачак, і ён стаўся якраз падыходзячым, і дзяўчынка хутка заснула. Пакуль яна спала, мы ўтрох вярнуліся з гуляння дадому і адразу накіраваліся на кухню, каб з'есці сваю кашу. Бацька ўзяў сваю талерку и зароў страшным голосом: «Кто ел мою кашу?» А маці поглядела на свою талерку и зарыкала: «Ой, хтосьці ел мою кашу!» А калі я поглядел на свою талерочку, то запищал: «Глядите, нехта съел усю мою кашу!» Бацька зірнуў на сваё крэсла і зароў страшным голосом: «Кто сядзеў на маім крэсле?» Медведиха маці поглядела на сваё крэсла і зарыкала: «Хтосьці сядзеў на маім крэсле!» А я, калі ўбачыў сваё крэсла, якое зламалася, закрычаў: «Ой, хтосьці зламаў маё крэсельца!» Мы зазірнулі ў бакоўку. Бацька зароў: «Ой, хто змяў мой ложак!» А медведиха маці зарыкала: «Хтосьці змяў маю пухоўку!» А калі я зірнуў свой ложачак, то ўбачыў, што там спала маленькая дзяўчынка.
І я запішчаў, так быццам мяне рэжуць: «Вось! Глядзіце! Вось яна! Хапайце яе!» Дзяўчынка прачнулася, убачыла мядзведзяў і кінулася да акна. Ай-яй-яй! Яна выскочыла і пабегла так хутка, як толькі маглі несці яе ногі. І вы, дзеці, ніколі не хадзіце ў лес ні на луг, ні нават на вуліцу адны без дарослых, дамовіліся? А зараз развітаемся. Да пабачэння!